Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. А я, бачыце, маляваць сабраўся, але нешта ніяк не магу пачаць. Ой, прывітанне ўсім. Ой, добры вечар, Яначка. Ну, Буслік, паказвай, што ты намаляваў? А, пакуль нічога. Як нічога? Я некалькі гадзін таму забягала, ты сядзеў над паперай. За гэты час можна было некалькі карцін намаляваць. Ну, так. Дык чым ты займаўся, Буслік? А, думаў, Пра што? ніяк не мог вызначыць, што намаляваць. Ой, ну ты дзівак, Буслік. Вакол столькі сюжэтаў. Напрыклад, о, летні пейзаж. На вуліцы пакуль усё такое зялёнае і прыгожае. Сапраўды прыгожае. А мог бы намаляваць, о, нацюрморт. Зараз столькі розных фруктаў. І яны ўсе такія рознакаляровыя. Вось у гэтым і праблема. У чым? Вакол так многа колераў. Не разумею, што табе не падабаецца, Буслік? Хочаш, каб усё было аднаго колеру? Ой, не-не-не-не-не, ні ў якім разе. Проста я хачу намаляваць карціну, у якой галоўным будзе самы прыгожы колер. Ого, Буслік, а які колер самы прыгожы? У тым і справа, што не ведаю. Ну, я магу сказаць, які у мяне любімы колер. У мяне і любімы не адзін. Усё залежыць ад майго настрою. Сапраўды, кожнаму падабаецца свой колер. А як даведацца, які колер самы прыгожы? О, спытацца ў каго-небудзь. Напрыклад, у Надзейкі. Яна заўсёды мне такія прыгожыя колеры для сукенак падбірае. Надзейка на кулінарным конкурсе дамавічак. Тады давай. О, давай у Коскі пра самы прыгожы колер спытаемся. Я ў яе ўжо пытаўся. Коска якраз нядаўна з кніжкі ў кніжку пераскоквала, і я паспеў з ёй паразмаўляць. І што сказала Коска? Які колер самы прыгожы? Яна сказала, што ў энцыклапедыі артыкула пра самы прыгожы колер няма, а на яе погляд такіх колераў два. Ой, я здагадваюся, якія колеры назвала Коска. Якія? Белы і чорны. Ой, а як ты здагадалася, Яна? Ты чараўніца? Ды не, Буслік, тут без чараўніцтва ўсё зразумела. Коска падарожнічае па кнігах, дзе на белай паперы надрукаваны чорныя літары. А, Ага. Усё правільна. Таму гэтыя колеры і ёсць самае прыгожае для Коскі. Давай далей думаць, у каго спытацца пра самы прыгожы колер. Салют, сябры! О, прывітанне, Цімыч. Добры вечар. Цімафей, а ты ў колерах разбіраешся? Ну так. Адкажы нам, калі ласка, які колер самы прыгожы? Я магу вам казку пра колеры расказаць. Ой, здорава! Слухаем уважліва, Цімыч. Ты нам яшчэ ніколі казку не расказваў. Аднойчы сабраліся ўсе колеры і пачалі спрачацца, хто з іх самы прыгожы. Вядома, я, адказаў зялёны. Я ж паўсюль. Сапраўды, лісце зялёнае і трава зялёная. А яшчэ я памятаю, што зялёны колер жыцця і надзеі. Значыць, самы прыгожы колер зялёны? А яму адказалі сіні і блакітны, што ён усяго толькі колер зямны. А яны колеры мора і неба. Сіні і блакітны сказалі, што яны дораць людзям шчасце. Таму яны самыя прыгожыя. Чакай, Буслік, казка яшчэ не скончылася. Здагадайцеся, які колер уступіў у размову далей. Што ён сказаў? Я колер сонца і цяпла. Калі б не я, ўсё даўно б вакол замерзла. Так можа гаварыць толькі жоўты. Так. Ён колер сонейка і цяпла. Значыць, і самы прыгожы. Чакай, Буслік. Цімафей, а што сказаў наступны колер? Давайце мы здагадаемся, які ён. Добра. А як жа я, абурыўся наступны колер? Я колер апельсінаў і морквы, вітамінаў, якія так неабходны чалавеку. Так гаварыў аранжавы колер. І ён сапраўды вельмі прыгожы. А які колер вы чуеце зараз? Што за глупства? Я самы прыгожы з вас, асляпляльна яркі, колер полымя. Ха, так пра сябе дакладна гаворыць чырвоны колер. О, і напэўна, ён і ёсць самы прыгожы. Буслік, пацярпі, яшчэ не ўсё. А які колер сказаў, што ён самы прыгожы, нават высакародны? Які? Фіялетавы. Сапраўды, цудоўны колер. Цімафей, пасля тваёй казкі мне не стала прасцей. Мне ўсе колеры здаюцца самымі прыгожымі. А чым скончылася казка? Колеры памірыліся? Іх памірыў дожджык. Ён праліўся з хмаркі і сказаў, што кожны з іх самы прыгожы і неабходны. А ну, супакойцеся і памірыцеся. І колеры паслухаліся дожджык? Паслухаліся. Нават узяліся за рукі. А што бывае, калі сем колераў з'яўляюцца разам? Ха, вясёлка! Колеры памірыліся і зрабілі вясёлку. Правільна. Дзякуй за цудоўную маляўнічую казку, Цімафей. І за тлумачэнні. Цяпер я буду ведаць, што самага прыгожага колеру няма. Так, зараз намалюю. Намалюеш, намалюеш, толькі ўжо заўтра, бо зараз час глядзець рознакаляровую казку. А зараз час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі. А потым бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі. Глядзець рознакаляровыя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.